Вітаю! Вот і надышоў той час. 9 жніўня, дзень абранню, дата вызначана, чэргі на вуліцах. Але чаму гэтыя чэргі думаюць, што іх нехта туды клікаў? Чаму гэтыя чэргі думаюць, што іх слова нешта важыць? Чаму гэтыя чэргі уявілі сябе памылкова, што ў іх ёсць правы? Вы думаеце, што ўсе гэтыя податкі, якія збірае бясконца наша краіна для вас? Вы думаеце, што гэта каб палепшыць ваше жыццё? Вы думаеце, гэта ўсё збіраецца дзеля таго, каб вашыя бацькі і дачкі жылі утульна і развіваліся, каб ім было не сорамна ездзіць за мяжу і бачыць, як жывуць іншыя краіны? Вы дужа памыляецесь. Вы павінны забіць сваю зяпу. Інакш у мясцовым РОВД вам раз'ясняць, як трэба трымаць сваю зяпу на замку. Вы думаеце, вас гэта не кранецца? Абавязкова кранецца. Як кранулась сёння мяне. Мой добры сябр, які пайшоў у горад, каб паказаць, што ён не лайно, што ён не гразь, з якой зляпілі безвольнага раба. І дзе ён зараз? Там, дзе яму растлумачаць, як павінен быць зачынен яго рот, і дзе ён павінен знаходзіцца. І што ён павінен рабіць. Дык, мабыць, трэба нешта змяняць? Мабыць, трэба скончыць той час, калі нашы бабулі і дзядулі выходзяць на плошчы нашых гарадоў і плачаць у апошнія крыніцы праўды блогерам, якіх потым зачыняюць. Стоп, таракан. Однажды дед говорил мне, когда светало вдали, мы с ним у дверей стояли, и телеги мимо ползли. Видишь ли эти стены, за ними мы все живем. И если мы их не разрушим, то заживо здесь сгнием. Давай разрушим эту тюрьму, здесь этих стен стоять не должно. Так пусть они рухнут, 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 обветшавшие давно. И если ты надавишь плечом, и если мы надавим вдвоем, то стены рухнут, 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 и свободно мы вздохнем.